Архіў-музей з даўнейшай пары жыве ў царкве або ў манастыры. Лёс у цудоўных архівістак цяжкі, ды дзякуй Богу, архівісткі не манашкі. У кожнай абаяльнасці стае такой, што і парыжскі куцюр'е на іх любуюцца за 303 вярсты, не бачыўшы такой пекнаты і назірае як на дзіва на ўсіх дзяўчат і маладзіц з архіва. Тэмпературу ў мураванай пуні сваім цяплом трымаюць прыгажуні, перабіраючы лісты, чарнавікі, каб зберагчы іх на вякі. Раскласці ўсё па жанрах, па парадку, каб перадаць сумленнаму нашчадку, каб ён не знікне ў якай завірусе, а беларусам быў у Беларусі. Беларускі дзяржаўны архіў музея літаратуры і мастацтва, створаны 6 чэрвеня 1960 года, пачынаўся менавіта як архіўная установа. Але ў 1976 годзе упершыню фактычна на постсавецкай тэрыторыі, увогуле на тэрыторыі Савецкага Саюза, наш архіў набывае статус архіва музея літаратуры і мастацтва. Першы фонд, які ў нас тут з'явіўся, гэта быў фонд Васілька, самага старэйшага паэта, які перадаў сюда наш дакумент. І цікава, што ў пратаколах паседжання ацэначнай камісіі значыўся подпіс Васіля Быкова. Менавіта ён і дапамагаў у перадачы гэтых дакументаў у наш архіў-музей. Я, калі прыйшла, мы знаходзіліся ў Екацерынскай царкве. Яшчэ прыйшла да першага дырэктара Журавай Клары Степановны. І, конечно, я не думала тут заставацца на ўсё жыццё. Спачатку гэта было такое ціхае, спакойнае месца. А потым, калі ўжо стала працаваць з дакументамі, калі стала працаваць з людзьмі, якія да нас прыходзілі ў чытальную залу, конечно, гэта стало ўсё больш цікава, такія цікавыя сустрэчы з людзьмі. Я работаю уже давно, амаль 40 гадоў. Ну, усякіх выпадкаў было. Якся спонтанно, когда я пришла на працу, прибегла начальница отдела и сказала, что мы зараз пойдем до Быкова Василия Владимировича. Я такая спалохана, треба было подрыхтовать все документы, заявы, договоры дарения. Треба было почитать, что про яго больше докладно. Ну, я так по-быстрому подрыхтовалась, и мы пошли. Мы приходим, отчиняем двери, и я бачу, что сверху идет Василий Владимирович в спортивном костюме и у тапочках. И я такая была наивная и думаю, боже, сам Быков сустракае, откуда ж он ведал, что мы уже идем? А он это пришел за почтой. И он в этот час, когда мы открыли подъезд, я спускался забрать свою почту. Ну, и мне так это вразило, что я такая, думаю, наивная, что сам Быков сустракае нас с архива музея литературы супрацоўнікаў. Девчата, Академия научного описания документов. А что это вообще такое, расскажите мне? Это документы Леонида Дмитриевича Щемилева. Мы просто разбираем документы, систематизуем их, описываем их. У нас, в принципе, хранятся в основном. У основном у нас захоўваюцца толькі этюды і эскізы, так як спецыфіка самой установы архіва. А ўжо мастацкія працы яны ў галерэях мастацкіх ці ў мастацкім музеі. Але гэта таксама вельмі цікава, бо даследчык можа прасачыць саму гісторыю стварэння завершанай работы па гэтым варыянтам, напрыклад, эскізаў ці этюдаў. Тут пералічаны в змесце все документы, якія ўваходзяць в опіс, і любы даследчык можа прыйти, пазнаёміцца з яго біяграфіяй і паглядзець па раздзелах колькасць дакументаў і якасць дакументаў таксама. Чым прыцягвае праца архівіста? А тым, што здараюцца такія неспадзяваныя адкрыцці. І
цудоўныя адкрыцці. Вось, напрыклад, падчас апрацоўкі фонда мастацтвазнаўцы Паліеса быў знойдзены унікальны дакумент, ліст Марка Шагала да Юда Пена. Ліст быў дасланы з Парыжу, і ў гэтым лісце Марк Шагал прасіў, каб Юрый Пен схадзіў да яго сястры і папрасіў яе яго нейкія работы і пераслаў яму ў Парыж. Дорогий Юрий Моисеевич, як жывяцё? Пішыце. Перасылаю адкрыты ліст з прывітаннем Шульмана, які быў у мяне. Уражанне на мяне зрабіў змешанае. Ён пастарэў зусім не той лейба, якім быў некалі жывы хлопец. Крыху мешчанін. Пра яго мастацтва нічога не ведаю. Адным словам, дарагі Юрий Моисеевич, перадайце потым маёй сястры Зіне мае старыя работы. Можа быць, яна здолее праз каго-небудзь іх пераслаць. Як жывяцё? Пішыце пра ўсё. Высылаю або прасіце рэдакцыю выслаць вашы запіскі мне. Я вам вышлю і хутка дам тую ж нататку іншы часопіс у Парыжы. Вельмі шмат працы ў мяне. Вельмі заняты. Прывітанне ад маіх. Ваш Шагал. На сённяшні дзень мы падрыхтавалі для перадачы ў Беларускі дзяржаўны архіў музея літаратуры і мастацтва унікальныя фотаздымкі, якія непасрэдна звязаны з гісторыяй вялікага тэатра Беларусі і, канешне, асобных яго артыстаў. Здымак ваеннага часу, дзе Ларыса Пампеўна Александроўская на брані танку выступае перад байцамі. Каб жыта ў полі трубою вілося, а ў хаце кастала кубламі вялося, што дзень у капусце каплавала сварка, а скварцы часінной вялася б ячарка. У фондзе захавалася перапіска ваеннага часу Ларысы Пампеўны са сваім прыхільнікам, які падпісваўся М. Нікалаеў, і больш пра яго нічога не вядома. Пачатак гэтай перапіскі адносіцца да 1942 года. Гэта менавіта тады, калі Ларыса Пампеўна з'язджае ў эвакуацыю ў Алмату. Яна іх зберагала вельмі доўгі час. Калі яна памерла, вось гэтыя лісты Арыянтна Ладыгіна знайшла непасрэдна ў яе у хаце. І дзякуючы яе намаганням, гэтыя лісты апынуліся ў нашым архіве музея. Калі іх чытаеш, то разумееш, што гэта была такая сапраўдны раман у лістах. «Любушка, золотко, солнышко, ты мое любимое, сегодня у меня светлый, радостный день, несмотря на проливной дождь, туман и холод. Все мысли заняла ты. Дело дошло до того, что я несколько раз называл во время деловых разговоров твое имя. 2 раза в связи с этим попал прямо-таки в очень неловкое положение, а сделать ничего не могу». Ну, наогул тут, калі працуеш, конечно, гэта праца вельмі цікавая, яна захоплівая. Кожны раз, здаецца, праглядаеш матэрыялы 1000 разоў і 1000 разоў робіш кожны раз адкрыццё якое-небудзь маленькае, няхай, але гэта такая невялікая прыступка, якая нам дапамагае зразумець мінулае. Вось у чым справа. Трэба быць, па-першае, вельмі уважлівым да дакументаў, таму што, не дай Бог, згубіць нейкі ліст. Ну, конечно, сумленнасцю, каб нішто не прапала ў цябе, да. Калі да цябе трапляюць дакументы, ты павінен у такім жа выглядзе іх здаць. Разабраць все па жанрах, па парадку, каб перадаць сумленнаму нашчадку. На сённяшні дзень у архіве музея захоўваецца больш за 530 фондаў. У агульнай колькасцю больш за 133 тысячы спраў. Гэта многа ці мала? Ну, як тут сказаць, але справа ў тым, што гэта вельмі вядомыя фонды нашых фондаўтваральнікаў і нашых арганізацый культуры. У першую чаргу гэта дакументы, напрыклад, нашых рэспубліканскіх тэатраў, вельмі вядомых
Таксама гэта могуць быць рэдакцыі нашых вядомых часопісаў і журналаў. Большую частку нашых дакументаў ствараюць менавіта фонды асабістага паходжання. Яны налічваюць дзесьці 2/3 ад агульнай колькасці дакументаў, якія тут захоўваюцца. Канешне ж, матэрыялы, сабраныя ў фондах архіва музея літаратуры і мастацтва, гэта і крыніца ведаў для публіцыстаў, гісторыкаў літаратуры. У апошнія гады, у апошнія дзесяцігоддзі вельмі шмат публікацый з'явілася на старонках літаратуры і мастацтва, часопісаў «Полымя» і «Маладосць», газет СБ «Беларусь сегодня» і «Звезда», у якіх адлюстраваны самыя розныя перыяды гісторыі і літаратуры, і мастацтва. І калі б не тыя зборы, якія за гады, за дзесяцігоддзі збіраліся ў гэтым архіве, то наўрад бы ці атрымаліся такія цікавыя публікацыі, што расказваюць нават пра Богдановича, нават пра Караткевіча і пра другіх класікаў, якія даўно пайшлі з жыцця.